Мария Кіпель – это маці аднаго з лідараў беларускай эміграцыі в Амерыцы. На жаль, ужо таксама героя маіх імёнаў свабоды. Я кажу, на жаль, таму што я пішу толькі пра тых у гэтай кнізе, чый жыццёвы лёс завяршыўся. Вось. І спадар Вітаўт Кіпель мне шмат разоў расказваў пра сваю маму, і некалькі разоў адзін і той самы выпадак, які вельмі яе характарызуе. Пра яго крыху пазней. Яна на свет прыйшла ў 1904 годзе, і дом бацькоў стаяў насупраць Менскага гарадскога тэатра, дзе потым сабраўся першы ўсебеларускі з'езд, і дзе цяпер тэатр Янкі Купалы. Бацька Марыі, ён в гардэробе тэатральным 20 гадоў працаваў, шатні, але заўсёды з гонарам казаў, што ён знаходзіўся пры гардэробе, бо знаходзіўся пры тэатры. Такая была тэатральная ў яго прафесія. І потым быў гэты шлюб з маладым навукоўцам Яўхімам Кіпелем, ён тут злева, бацькам Вітаўта, і потым быў той самы 1930 год, тая самая справа Саюза вызвалення Беларусі. 5 гадоў высылкі ў Вятскую вобласць, і НКВД раіў, тады яшчэ ГПУ, настойліва параіў хутчэй з'язджаць куды-небудзь падалей ад Беларусі. Ёй з малым сынам Вітаўтам, каб не забралі і іх. Вось. І у 35-м яго вызвалі, у 35-м 5 гадоў ён все адбыў, але забаронена ім было жыць у Беларусі. Шлях быў туды зачынены. Праз некалькі месяцаў пасля вызвалення яго зноў арыштавалі, і сям'я тады жыла у расійскім Арле. Марыя і Вітаўт. І яна працавала там настаўніцай, і той выпадак, які мне зноў і зноў расказваў Вітаўт. У 37-м годзе ён і напісаў і ў сваіх успамінах пра маму гэта. У 37-м выдавалі новый паспарт маме. Директор школы покликал ее до себя в кабинет. «Мария Васильевна, в паспорте есть графа «национальность». Русский или белорус – это все равно. Но я очень советую вам записаться русской. Если все равно, напишите белоруска», – отказала Мария. И семье удалось объединиться только в час немецкой оккупации. Ясно, что это было такое тяжкое счастье. И потом давялося выезжать на захад. Мария Кіпель выкладала беларускую мову, працавала ў беларускім садку, напісала ўспаміны. Належала яна да прыходу беларускай царквы святой Ефрасіні в Саут-Рыверы, дзе зберагаецца багаты беларускі архіў эміграцыйны, дзе мне пашчасціла папрацаваць, шмат чаго прывезці адтуль. Ёсць звесткі, што, выконваючы волю сям'і, удзельнікі памінальнай беседы замест кветак на магілу сабралі ахвяраванне на нью-йоркскую газету «Беларус». Таксама 88 гадоў было адмерана маёй гераіне.